Веку дрэва лічылася сімвалам жыцця і ўяўлялася чалавекам як жывая істота. З дрэва рабілі амаль што ўсё, ад посуду і інструментаў да жылля. А вось віцебскі разьбяр Аляксандр Лазерка ператварае дрэвы ў незвычайныя і прыгожыя скульптуры. Кажуць, што ў мастацкіх работах адлюстроўваецца сам мастак. Мы проста не можам стварыць тое, чаго няма ў нашай душы. Аляксандр Альбертавіч у звычайных рэчах бачыць тое, што схавана ад вачэй іншых людзей. Адсякаючы ўсё непатрэбнае з кавалка дрэва, робіць дзіўныя рэчы і незвычайныя фігуры. Это самовыражение самого себя, то, что у тебя есть внутри, то, что ты можешь выразить в материале, или на бумаге, или в дереве, или в камне. А, в принципе, все, что режется, все, что можно лепить, это с любого материала можешь что-то сделать же тут. Даже невзирая на то, что твердо, не твердо. Захапленне дрэвам пачалося яшчэ ў маладым узросце, калі жыў у Барысаве. Але шляхі Божыя нязведаныя, і як дрэва глыбока пускае свае карані ў зямлю, так і майстар трывала асталяваўся ў Вістычах, куды яго прывяло каханне. Даже моя жена говорит: «Если бы знала, какой ты, я бы замуж бы не выходила. Я выходила замуж за строителя, но не за художника. Ну, потому что вы такие все интересные». Не так проста знайсці ў вёсцы месца, дзе можна прыемна і карысна правесці вольны час. З міра па нітцы. Такім чынам стваралася студыя «Калібры», дзе каля 20 гадоў свае веды і ўменні бачыць прыгожае настаўнік перадае іншым. Дети – это тот народ, я говорю, народ, который заряжает тебя. Вот даже когда с ними работаешь, становишься частью их. Понимаете это вот? И даже в тот момент, когда они хотят работать, ты вписываешься в их психологию, в их разговоры, пошутишь. Вот это интересно. А вот ты чувствуешь, что уставший, потому что здесь мне тяжело работать. И начинаешь как-то вот, усталость есть, но она приятная усталость. И видишь плоды своей работы, что ребенок сделал хорошую работу. Это вот дает энергию. Самы даступны і лёгкі для апрацоўкі матэрыял — кара таполі. Нават навічку хопіць 15 хвілін, каб выразаць фігуру. Вучань майстра Ілля прыгадвае, якім дарэчным было адкрыццё мастацкай студыі. Александр Альбертович организовал студию, и было очень интересно проводить там время для детей. Для нас это было что-то новенькое. Ну и опять же, возможность раскрыть свой потенциал. Ну и что-то получить новенького от Александра Альбертовича. Методика преподавания у него была достаточно интересная, она была свободная. То есть не такая, как это принято, да, когда ты приходишь в студию и тебя ставят в жесткие рамки. Это делать так, да, это как бы академические такие знания, но нет полет фантазии. Он не запрещал размышлять и быть немножечко сумасшедшим. Калі Вістычы святкавалі сваё 535годдзе ад першай узгадкі, на скрыжаванні, якое ў народзе клічуць смаленскім шляхам, быў пастаўлен і асвечан дубовы крыж. Падрыхтоўка да стварэння галоўнага абярэга Вістычаў была падобна на хаджэнне па мухах. Аляксандру Альбертавічу з Іллёй дапамагалі амаль што ўсім мірам. Адны знайшлі дуб, другія інструмент, трэція, каб майстры не спынялі працу, прыносілі ежу. Эта работа была, кстати, такая компаньонская. Мы разделили свои усилия. Я занимался крестом, сборкой креста, вырезанием букв, а он непосредственно резал Иисуса. Но потом два этих компонента совместили в единую композицию. Яшчэ адна гордасць мясцовых жыхароў, створаная рукамі Аляксандра Лазеркі, памятны барэльеф да 545годдзя аграгарадка, стаіць недалёка ад драўлянага абярэга. З вербнай калоды быццам з кнігі чытаюцца выдатныя старонкі гісторыі аграгарадка. Паводле легенды, вандроўны манах спыніўся з дарогі ў Вістычах. Адна сялянская сям'я пачаставала яго яблыкамі. Іх незвычайны густ здзівіў манаха. Ён заснаваў манастыр. А манахі з выгадановых зярнятак разбілі яблыневы сад. З тых самых пор вістыцкія яблыкі славяцца па ўсёй акрузе. Другая выява прысвечана сядзібе Ягмінаў, якія былі ўладальнікамі Вістычаў з канца 18 стагоддзя. Кажуць, што нават цар Аляксандр II гасцяваў у ёй. На трэцім сюжэце крыжаўздвіжанская царква з калонай. И вот эти вот наплывы, вот эти вот капы, так? Они больше, это вот, как, знаете, подчеркивают старину дать, характеристику тут какому-то сюжету, то, что здесь выполнено. Вот дерево у нас подсказывает, как с ним надо быть. Трещины, вот эти вот какие-то наросты, суки, они играют, они помогают образу тому, который ты делаешь. Яго характарыстыка, которая прозвучала са слоў Міколы Кузьміча, нашага знакамітага ювеліра, што Александр Лазерка — гэта чумавы такі хлопец. Не, ён не з'яўляецца нейкім такім байкерам чы кімсь імным, і што у нас асацыіруецца, увесь ускураны такі. Не. Александр Лазерка вельмі сціплы чалавек. Але пры тым усім яго працы, яны нечаканыя. Ён глядзіць на гэты свет зусім іншымі вачыма, не традыцыйнымі, да якіх мы прызвычаіліся, а заўсёды знаходзіць нешта такое, што дзівіць нас, здзіўляе, нават шакуе. У маленькай майстэрні разьбяр стварае скульптуры, якія на першы погляд цяжка падаюцца разуменню. Над імі трэба разважаць, таму што ў кожнай працы закладзена глыбінная філасофія жыцця скульптара. І нават успрыманне дачкі адрозніваецца ад бацькавага. Нет, вы не поняли, здесь более глубже, здесь то-то, то-то. Когда он разъяснит, да, конечно, оно раскрывается взгляд совсем по-другому на это. А так, если сразу первое мнение о этой скульптуре, оно, конечно, разногласие идет. Не настолько мы проникаем в суть ее работы. Абывацель заклапочаны толькі сваімі паўсядзённымі і бытавымі клопатамі, як сімвал абмежаванасці трымае ў руках цяжкую ношу — кубік. Если сама фигура сделана светлая, сделана с грецкого ореха, то здесь подача должна быть, это вот какой-то контрастный цвет должен быть. Это больше как-то усиливает, показывает тяжесть этой ноши. Жанчына без рота са скажоным целам, якое нагадвае корпус віяланчэлі, гэта скульптура «Слухайце мяне». Здесь нет какого-то порядка формы, где все искажено. Вот именно здесь, ну, показывается внутри, что творится, музыка. Вот это самое главное. Не рта, значит, душой надо говорить. Над пытаннем «Жыццё ідзе колам ці галава колам?» вымушае задумацца скульптура «Стомленасць». А здесь показал, и она поломана, изломана и так далее. Где-то в житейских делах она разбилась, еще что-то с ней, какая-то травма произошла, катастрофа, понимаете это? Ну, вот такое изломанное колесо. Именно перевел на лицо, именно показал это. Голову колесом телеги. Каб спазнаць шчасце, трэба прайсці праз гора. Без пакут ніколі не даведаешся, што такое каханне, без голаду — сытасць. Глядзіш на скульптуру, у якіх крыецца пакута, і імкнешся да лепшага. Если работы будут сделаны позитивно, так, человек не будет искать плохого, правильно? А здесь наоборот. В смысле, в этом непозитиве надо искать хорошее. Вот так и в моих работах. Их надо просто читать. Они подталкивают на радость, на позитив, а не наоборот. Александр Альбертавіч кажа, што чалавек ён шчаслівы. І жартам дадае: у жыцці хапае ўсяго, акрамя зарплаты. Але ж вядома, галоўнае зусім не гэта. Мой смысл жизни — это семья, раз. То, что тоже ты занимаешься своей любимой работой. Два. То, что общаешься с людьми, это три. Это очень важно. Это много чего значит, когда есть тылы хорошие у тебя, ты домой приходишь, у тебя постель чистая, одежда чистая, наварена, напарена, тебя ждут. Ты приходишь домой, ты знаешь, что дома кто-то есть, и тебя ждут. Вот это самое главное, что тебя кто-то ждет. Адкрытая і чулая душа мастака, увасобленая ў скульптурах, кранае душы іншых людзей. Хіба гэта не шмат чаго варта? Каб стварыць прыгожую і патрэбную рэч, не абавязкова набываць каштоўныя матэрыялы. Акрамя дрэва, нашы продкі выкарыстоўвалі ўсё, што было пад рукамі: луб, лаза, бяроста, чарот і саломка. Хтосьці, мабыць, і здзівіцца таму, што наша радзіма багата на золата. Менавіта так называюць на Беларусі саломку. Традыцыі саломапляцення каранямі ўходзяць у глыбокую старажытнасць. З пучка саломы рабілі жгут, абкручвалі яго лазоваю карой і рабілі ўсё патрэбнае. Крестьяне делали изделия более утилитарного назначения. Это разные короба, в которых они хранили зерно, муку. Эти короба гигроскопичные, поэтому и даже его не трогали мыши, поэтому все это могло храниться. Не маглі застацца без увагі і мастацкія якасці саломкі. Падвясныя дэкаратыўныя канструкцыі — арыгінальная вынаходка народнага саломапляцення. Часта такія вырабы не толькі ўпрыгожвалі хату, але і ахоўвалі яе жыхароў. Павукоў спрадвеку вешалі ў самым ганаровым месцы — чырвоным куце. Сабранае з лёгкіх саламяных трубачак павуцінне збірала адмоўную энергію і служыла абярэгам. Вешалі павука на каляды, і вісеў ён у хаце аж да наступных. А старога разам з усім сабраным за год негатывам спальвалі. У аснове абярэга ляжаць модулі ў выглядзе ромба. Прасцей пачынаць з самага вялікага. Прапорцыя павінна быць такая: кожны наступны ромб менш за папярэдні ў два разы. Спачатку робіцца 4, а пасля трохвугольнічкі, а пасля вот так собираются ниточками. Вот подковка маленькая. Яе вешаюць пры ўходзе на дзверы. Яна сабірае всю тоже плохую энергію, і яе тоже перыядычна мяняюць. Добры хатні дух дамавы абавязкова аблюбуе саламяныя лапці і будзе там жыць. У адзін лапаць можна пасадзіць мышку, каб у хаце вадзіліся грошы, а дамавому было з кім сябраваць. На проволоку плетется такая плетенка, выгибается форма, потом робятся донышки, косички, сшивается на клей нитками. Сцябло жыта мае найбольшую даўжыню і трываласць, таму для пляцення часцей за ўсё выкарыстоўваюць жытнюю салому. Для ўзмацнення жоўтага колеру саломку кіпяцілі ў вадзе з даданнем цыбульнай шалупіны, для надання карычневага адцення — шышкамі алешыны або дубовай кары. Спачатку жнем серпом, потым рэжам па каленцам, потым знімаем лісце, потым сартыруем рознай таўшчыні яна, а потым працаваць, то в гарачай вадзе замочваеш на 20-30 хвілін, чтобы яна была мокрая, і працуеш з мокрай, потому что сухая ламаецца. Серпом жну на снопы и разрезаю по частям. Толстенькую сортирую отдельно, потоньше отдельно, потому что она разная. Верх соломки тоньше, потом в середине она немножко толще, возле корня зусім толстая соломка. У аснове любога сучаснага вырабу з саломы ляжаць найпрасцейшыя канструктыўныя рашэнні, знойдзеныя яшчэ ў далёкім мінулым. З самай толстай саломкі Раіса Васільеўна робіць донцы, з танчэйшай — кашолкі, вазы, жаночыя упрыгожванні, цацкі. Я, например, на заготовку, которая постоянно, вот это то приспособление, я сама зробила приспособление, привязала шесть соломок. Шесть соломок привязала и их перекладываю, плету узелочки. Ну вот пришло конец соломки. Ее кусочек обрезаю и ставлю другую. Свае вырабы Раіса Васільеўна высушвае ў хаце на батарэі і ўжо сухія рэчы ўпрыгожвае лентамі, бантамі, пацеркамі. Кажа, што летам вольнага часу няшмат, хапае клопатаў па гаспадарцы, а вось доўгімі зімовымі вечарамі прыемна бавіць час за улюблёнай справай. Падчас працы я отдыхаю, я забываю про все. Такое приходит, такое вот какой-то настрой приходит, что только думаешь, чтобы было вельмі хорошо. Тэхніка пляцення Святланы Іванаўны адрозніваецца ад папярэдніх майстрых. Яна стварае прыгажосць саламянай ленты. Кожная саломінка расшчэпліваецца ў залежнасці ад патрэбнай таўшчыні. Часцей за ўсё на чатыры часткі. Робіцца гэта для таго, каб вырабы не былі грузнымі, а атрымліваліся лёгкімі і вытанчанымі. Ну вот первые две соломинки, соломенные ленты. И делаю замочек. Вообще замочек часто используется, в плетении с него начинается. Вот. Замочек. И потом доставляю соломенные ленточки. Сначала одну так доставила, беру еще одну и приставляю. Загибаю первую, а вторую за первую и вывожу. То же самое делаю и с этой стороны. Саламяныя пялёсткі майстрыха выкарыстоўвае па-рознаму. Сабірае ў кветкі ці пакідае ў якасці лісточка. А вось на фігуры анёла ператварыла іх у крылы. Пучок я перегнула пополам. Здесь завязала ниточкою. Это шея у нас здесь. Это уже талия нашего ангела. Ну а юбочку уже я приклеивала зубатку и такое вот плетение, чтобы оно больше соломка как бы это вот в юбочку не тоже пучком была, а переплетала так, чтобы последовательно шла одна за одной. Ну и потом вот крылышки тоже вот взять, у меня такие вот есть лепесточки в цветочках. Здесь я использовала как крылья ангела. Творчае натхненне можа прывесці да дзіўных вынікаў. Падчас стварэння павука жанчыне прыйшла думка звязаць ромбы і ўпрыгожыць іх чырвонымі ніцямі. Так атрымалася калядная зорка. На гэтым палёт фантазій не спыніўся. На міліметровай паперы намалявала эскіз млына. С каждым разом у меня, заметьте, сначала больше, потом меньше, меньше, меньше. Я просчитывала так, чтобы была форма. И получилось. Потом начала декорировать. Сначала сделала вот эту всю основу и вставляла уже в эту мельницу проволоку, так как она была очень такая хрупкая и шаткая конструкция. И не получилось бы так, как делаешь, допустим, паук. Святлане Іванаўне падабаецца выдумляць нешта новае і арыгінальнае. Яе ўмелымі рукамі зроблена і карціна-аплікацыя, на якой з саломкі выкладзен фрагмент слуцкага пояса. І ўсё ж, выбіраючы паміж аплікацыяй і пляценнем, перавагу аддае другому занятку. Сам процесс как-то интереснее, и как-то тут больше работаешь с клеем, наклеиваешь соломенные ленточки, а там уже берешь соломинку и плетешь что-то уже. Выходит, допустим, лепесточек, быстрее как-то, интереснее. Где-то что-то связал, привязал, пришил, и уже какой-то получается результат. А здесь берется сначала эскиз, рисуется, а потом уже делается аппликация. Все-таки плетение интереснее для меня, мне так кажется. Як бачым, для стварэння рукадзельных шэдэўраў трэба няшмат. Няхай то дрэва, няхай саломка. Галоўнае гэта кемлівасць, творчы густ і тэхналогіі, што стагоддзямі перадаваліся беларусамі і старанна захоўваюцца сучаснымі ўмельцамі.